Еврорадио.FM. Вітаю усіх слухачів Єврорадіо. В студії для вас працює Дмитр Лукашук. Як звичайно, наш стрим со студії можна не тільки слухати, але й глядіти праз аккаунти Єврорадіо в соціальних сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Паводле данных даследаванняў онлайновый актывізм і лічбавыя правы, 20% беларускіх карыстальнікаў удзельнічаюць у вырашэнні сацыяльна-палітычных праблем праз інтэрнэт. Лічбавы актывізм стаў адным з галоўных спосабаў уключэння новых людзей і вырашэння канкрэтных пытанняў. Лічбавая эра адкрыла новыя шляхі для арганізацыі масавых пратэстных акцый. Як працаваць з інтэрнэт-аўдыторыяй, ці можна абысці лічбавы пераслед і справіцца з самацэнзурай? Пра гэта мы і пагаворым з сённяшнімі гасцямі ў нас у студыі. А гэта лектар і даследчык палітычных камунікацый у Вестмінстэрскай школе медыа Алесія Герасіменка і блогер, актывіст анархісцкага руху Мікола Дзядок. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Алеся, можна я ад пачатку, каб зразумецца ў тэрмінах? Усё ж такі лічбавы актывізм. Вось што маецца на ўвазе больш канкрэтна? Бо я там уже разумею адно, а вот як лектар патлумачце нам. Ага, ну, классное пытанне, сапраўды. Што такое лічбавы актывізм? Мне здаецца, гэта ўсё, што звязанае з лічбавым асяродкам, з інтэрнэтам, і гэта звязана з нейкай актыўнасцю, хутчэй усё грамадскай альбо палітычнай. Як я уже сказаў на самым пачатку, 20% беларускіх карыстальнікаў удзельнічаюць у вырашэнні сацыяльна-палітычных праблемаў праз інтэрнэт, вот паводле дадзеных даследавання онлайновый актывізм. Мікола, як вы лічыце, 20% ці ўсё ж такі больш ці менш, наколькі беларусы актыўныя ў гэтай сферы? Ну, я думаю, калі глядзець шчыра, то 0% беларусаў удзельнічае ў вырашэнні чагосьці там праз інтэрнэт. Таму што, наколькі я бачу, як развіваецца ўвогуле дынаміка нашага палітычнага, грамадскага жыцця, ну, праз інтэрнэт можна нейкія тэмы падняць, можна вывесці іх у павестку дня уладных колаў. Аднак вырашыць іх звычайна праз інтэрнэт немагчыма. Максімум можна прыцягнуць увагу так бы тых, хто мае ўладу. А ўсе пытанні сапраўды вырашаюцца насамрэч на вуліцы шляхам пратэстаў. Гэта паказалі і туніяцкія гэтыя пратэсты, і брэсцейскі пратэст. Увогуле да онлайн-актывізму, так званага, у меня такое стаўленне. Маё асабістае меркаванне, што інтэрнэт-актывізма не бывае. То бок актывізм гэта тое, чым ты займаешься на вуліцы ў рэальным жыцці, тое, што можна памацаць, за што можна сесці, да, карацей, гэта дзеянне ў рэчаіснасці, ў рэальнасці. Тое, што людзі займаюцца ў інтэрнэце, я лічу, што кляцканне мышкай, стаўленне сваёй подпісі ў інтэрнэце, хаджэнне па сайтах і націсканне лайкаў, гэта нельга назваць актывізмам. Гэта можна назваць распаўсюдам ведаў, асветай, інфармацыйнай барацьбой, але гэта не актывізм. Вось так, вот, Алесь, вы згодны? Я абсолютно не згодны, Мікола. Мне здаецца, ты сам прыклад такіх людзей, якія ёсць актыўнымі ў інтэрнэце, і якія не проста могуць мабілізаваць людзей праз інтэрнэт, але таксама могуць сустрэць супраціў з боку ўладаў толькі праз тое, што ты сам, альбо такі, як ты, і такі, як я, і многія нашы беларусы, актыўны ў інтэрнэце. Мне здаецца, у цябе самога былі выпадкі, калі ты атрымліваў нейкія пратаколы, звязаныя з тваімі пастамі ў інтэрнэце, так? Гэта ж праўда. І гэта значыць, што нават уладу ўспрымаюць такую актыўнасць у інтэрнэце як небяспеку. А калі нехта ўспрымае як небяспеку, гэта можа быць сведчыць пра тое, што нават актыўнасць у лічбавай прасторы ўжо ёсць па сабе нешта, што значыць даволі шмат. Мы, дарэчы, можам узгадаць актыўных у інтэрнэце блогераў, народных рэпарцёраў Кабанова і Пятрухіна. Ці, скажем, калі ўжо на тое пайшло, з чаго пачыналіся акцыі пратэста маўклівыя? Таксама з інтэрнэту. Так, таму я і кажу, што дзеянні ў інтэрнэце, іх можна назваць распаўсюдам ведаў, іх можна назваць інтэрнэт-мабілізацыяй, але маё вызначэнне актывізма гэта тое, што адбываецца ў онлайнавым свеце. Чаму? Таму што я не хачу дэвальвацыі такога панятку, як актывізм. Таму што мы ставім на адну дошку чалавека, які выходзіць на несанкцыянаванае шэсце, трымаюць плакат, садзіцца на 15 сутак, і ставім на адну дошку чалавека, які зрабіў два кляцканні мышкай, атрымоўваецца і тот актывіст, і гэты актывіст. Не, гэта зусім у карані
розныя рэчы, розныя тыпы актыўнасцяў, розныя рызыкі. Таму давайте іх разгранічым. Это, як сказаў, ні ў якім выпадку не для того, каб прынізіць неабходнасць, важнасць нават у сённяшнім свеце. Наадварот, сёння, калі зайдзе об этом гаворка, я падкрэслю, што інтэрнэт стаў вельмі важным грамадскім форумам, да, сёння. А не для того, каб прынізіць, а для того, каб разгранічыць і не мешаць у адну кучу зусім разныя з'явы. Я так зразумеў, што тут ідзе спрэчка зараз пра тое, каб размежаваць два гэтых слова, лічбавы і актывіст, каб яны стаялі паасобку. Ну вот кшталту таго. А мяне б ты як назваў? Там ляпальнік па клавіатуры гэта вот лічбавыя актывісты, а мы тут ляпальнікі языком у эфіры. Ну гэта, я думаю, гэта залежыць ад таго, як бы чым менавіта займаецеся, или какую повестку вы несете. Вы увогуле журналісты. Гэта не журналісты, актывіст, многія лічаць увогуле несумяшальна. Ну, я так не лічу, але тым не менш. Это журналістыка, это зусім іншае. Мне здаецца, просто ты такі больш хардкор актывіст, і думаеш, што вось наша галоўная мэта выйсці на вуліцу рана ці позна, да? А ёсць людзі, якія просто часам лічаць, што окей, мы пасядзелі на сваёй канапе, паклікалі пару разоў на клавіатуру, на мышкай, і гэтым як бы адпрацавалі сваю норму ў дзень ці ў тыдзень. Мне здаецца, што і тыя людзі, і тыя патрэбныя. Яны патрэбныя, згодзін, але я все ж таки лічу, што гэта з'ява рознага парадку. Добра, а вот, дарэчы, зараз было б вельмі цікава, вот, Алесь, ад вас пачуць, я пачытаў, што вот вы вот менавіта гэты, выбачай, Мікола, лічбавы актывізм вывучалі, ну і глядзелі, як ён працуе, дзейнічае шмат у якіх там іншых краінах і гарадах, апроч Беларусі, і ў Расіі, і ва Ўкраіне, яшчэ там недзе. Параўнаць, вот што адбываецца, дзякуючы вот гэтаму актывізму, не актывізму, ну вот гэтым ляпальнікам у інтэрнэце. Насамрэч, шмат што адбываецца, і была такая пэўная парадыгма ў пачатку гэтага дзесяцігоддзя, там 2011 годзе выйшла кніжка нашага славутага суайчынніка спадара Марозава, які прыдумаў гэты, альбо не прыдумаў, але папулярызаваў такі тэрмін калектывізм, напрыклад, альбо селектывізм, можа быць, вы чулі. Але ягоныя даследаванні, хоць яны былі вельмі ўплывовыя, яны насамрэч не мелі асабліва ніякай абгрунтавання у сур'ёзным эмпірычным досведзе. Ён не рабіў ніякіх даследаванняў, ён проста сачыў, што адбывалася ў свеце, і пісаў такія публіцыстычныя творы. Пазней гэта было ўсё правернута, і цяпер многія людзі, якія гэтым займаюцца больш прафесійна, яны лічаць, што вельмі шмат можна зрабіць праз інтэрнэт, і калі параўноўваць, асабліва з іншымі аўтарытарнымі краінамі, такія краіны я спрабую больш на іх фокусавацца і глядзець, што адбываецца, калі людзі пачынаюць выкарыстоўваць інтэрнэт і лічбавыя платформы, больш актыўна сацыяльныя медыі, больш актыўна ў аўтарытарных краінах, цяпер, безумоўна, можна зрабіць вельмі шмат, і параўноўваць Беларусь, канешне, вельмі цікава. З іншымі краінамі, мне здаецца, што у нас яшчэ шмат што наперадзе ў гэтым плане, мы яшчэ шмат што адкрыем для сябе. Ну вот я пагаджуся тут у адным моманце з Міколам, у тым сэнсе, што вот глядзіце, вот это інтэрнэт-петыцыі, якія зараз модна падпісваць. Вот я не бачыў ніводнага станоўчага выніку ад гэтых петыцый. Ну падпісалі, ну сабралі там супраць, напрыклад, гэтай об мобилизации гэтай, об новым этом законе мобилизацыйным 10 тысяч подпісаў, і што? І выніку ніяк. Мне здаецца, што інтэрнэт-петыцыі гэта гэта безумоўна важная рэч, але гэта проста адна з частак на шляху да адстойвання сваіх інтарэсаў. Петыцыя мусіць разглядацца як проста частка нейкай кампаніі. Адзін з лепшых прыкладаў наших апошніх самых яскравых грамадскіх палітычных кампаній, гэта ўжо прыгаданыя Міколам пратэсты, так званыя дармаедскія альбо туніяцкія пратэсты 2017 году. Яны пачаліся не з людзей, які выйшлі на вуліцу раптам нечакана. Яны пачаліся з доўгай мэтанакіраванай кампаніі, якая вялася шматлікімі актывістамі па ўсёй краіне, і яны што рабілі? Яны збіралі подпісы пад самымі рознымі петыцыямі. Не было, дарэчы, там адно петыцыя, было шмат, вельмі моцна, вялізная колькасць петыцый. Пасля петыцыі яны рабілі іншыя рэчы, яны рабілі праваабарончыя захады, яны ішлі ў суды з праваабаронцамі. Пазней гэтыя рэчы ўжо паступова пераліліся, у тым ліку з выкарыстаннем інтэрнэту, перавяліся на вуліцы. Але перад тым, як пратэсты выліліся на вуліцу, альбо любы актывізм ператвараецца, скажем, офлайнавы, набірае офлайнавыя формы, гэтага мусіць папярэджаць нейкія дзеянні. І петыцыя гэта адна з тых дзеянняў, якая дапамагае вельмі моцна.
Вы хочаце нешта сказаць? Да, хацеў дадаць, Калі што вось, давайте паглядзім, адкуль увогуле, ну, беларусы, як вы заўважылі, яны ўжо вельмі любяць падпісваць онлайн-петыцыі і сапраўды актыўна падпісваюць. Адкуль узялася гэта мода? Ну, Таму што відавочна, гэта ім нічым не пагражае. вось, адкуль взялася, это відавочна такая калька з развітых краін, дзе сапраўды зусім іншая палітычная сістэма, зусім іншая рэакцыя элітаў на вось такі запыт з боку грамадзян, і дзе гэта сапраўды не заўсёды, але можа працаваць. Што Беларусь? Беларусь гэта аўтарытарная краіна, дзе любыя палітычныя дзеянні ўжывую, яны рызыкоўныя для фізічнай бяспекі чалавека. І зразумела, аднак, ну, людзі не хочуць сабой расказаць, аднак у той жа час яны хочуць што? Яны хочуць нешта змяняць. Відавочны запыт у людзей неяк уплываць на рашэнні, якія датычацца непасрэдна іх жыцця. І таму яны стаяць перад выбарам. Альбо пайсці на плошчу і там падвергнуцца рызыкі, альбо падпісаць петыцыю і тым самым як бы з аднаго боку паставіць сабе галачку, што вось я нешта зрабіў, а вось прыслухаюцца, а вось, ну, захоўваецца гэта вера да добрага цара, што вось все ж такі недзе там, глядзіш, прыслухаюцца і гэтак далей. І людзі выбіраюць, таму вось, ну, вось гэты варыянт, вядома, як найбольш бяспечны і найменш дакладней працазатратны. Амаль нічога для этого не трэба рабіць і не рызыкаваць. Таму я лічу, што гэта такі эрзац-актывізм, чаму яго беларусы менавіта так полюбілі, што запыт ёсць, рэалізаваць яго звычайным нармальным шляхам праз выхад на вуліцу, там мітынгі ты не можаш, тебе застаецца гэта, і таму людзі валяць вось у гэтую такім потокам у гэтую. Одну маленькую рэч хочу дадаць. Петыцыя, самая важная ее рэч, гэта колькасць людзей, якія падпісалі. Адна справа, калі нейкую рэч падпісала 5 чалавек. А іншая справа, уяві, калі петыцыю, напрыклад, за ставку Лукашенко падпіша 1 мільён чалавек. А калі гэты 1 мільён чалавек не мае рэальнай улады, на іх подпісы можна проста напляваць. Безумоўна, але уяві, колькі людзей у Беларусі веруюць у тое, што цяперашнюю ўладу падтрымлівае большасць. І уяві, калі яны ўбачаць, што гэта не так. Петыцыя адна з тых сродкаў, якая мабілізуе людзей толькі праз колькасць тых людзей, якія далучыліся. І чым больш людзей далучаюцца да нейкай справы, тым больш людзей пачынаюць верыць у тое, што змены магчымы. Так, але пакуль у нас не было пакуль што прэцэдэнта паспяховага падпісання петыцыі, тым больш якія б датычыліся прынцыповых для ўлады пытанняў. Былі. Ну вось калі падпіша нават 1 мільён чалавек за адмену смертнай кары, я думаю, не адменяць. Ну, окей, калі 1 мільён за петыцыю, ну окей, можа я не ведаю, згодзін. Але тым не менш, так, гэта можа яшчэ, я паверу, тэарэтычна спрацаваць у нейкіх пытаннях на рэгіянальным узроўні, на раённы, такія увогуле не прынцыпіальны для ўлады, нават з тым жа заводам, хаця зноў жа завод перамаглі не 30 000 подпісаў, да, а штотыднёвыя выхады. Аднак у Беларусі у аўтарытарнай краіне я не веру гэта то, што гэта будзе працаваць, у аўтарытарнай краіне перамагае той, на чыім баку як бы сіла. Дарэчы, вось момант цікавы, Мікола сказаў пра тое, што вот бяспечна гэта вот взять і падпісаць петыцыю, нічога, і таму беларусы падпісваюць. Пра бяспеку. Я вось чытаю пра вас, Алесь, напісана: праехаў 1000 кіламетраў, сустрэўся з дзесяткамі перадавых актывістаў, каб зразумець, як больш прадуктыўна і бяспечна выкарыстоўваць сацыяльныя сеткі. Зараз шмат кажуць пра тое, што сацыяльныя сеткі, вялікі брат там сочыць за табой, апраменьвае цябе там нават тое сэрца можа праслухаць. Ёсць бяспечныя сацыяльныя сеткі? Як забяспечыць? Ну, безумоўна, я думаю, ужо час прыйшоў зразумець, што абсалютнай бяспекі, абсалютнай прыватнасці ў інтэрнэце няма. Мы гэта, шмат хто гэта разумее, тыя, хто не, мусіць гэта пачуць цяпер. Няма бяспекі цалкам. Але можна трошачку падвысіць сваю бяспеку. Вось пра гэта я, пра тое, што я вывучаў, і мне здаецца, адно з самых простых метадаў і выпіліцца з Фейсбуку? Не, абсалютна не трэба нікуды выдаляцца, але варта проста, асабліва калі вы лічбавы актывіст, калі вы хочаце заставацца больш-менш ананімным, варта проста выкарыстоўваць псеўданімы альбо выкарыстоўваць ананімныя аккаунты і абараняць сябе такім чынам. Самы просты метад. Яшчэ Tor-браузер і VPN. Да, уже калі вы больш прасунуты чалавек, можна ўжо падумаць пра больш сур'ёзныя метады, напрыклад, выкарыстання VPN-аў. Але нават проста, калі вы выкарыстоўваеце віртуальны мабільны нумар, каб зарэгістравацца ў сацсетцы, пасля пішаце, што вы Янка Янаў, а не Алексей... Але не Мікола Дзядок, ці Зміцер Лукашук. Дзякуй, мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Алесь Герасименко, Мікола Дзядок, Зміцер Лукашук з вами ў эфіры. Вернемся праз 2 хвіліны. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Віцебску затрымалі і лжэсвятара Георгія Крата, які збіраў ахвяраванні на грузінскія манастыры і ладзіў платныя царкоўныя абрады. Высветлілася, што ён зусім не святар, хаця прадстаўляўся як архімандрыт грузінскай праваслаўнай царквы з Абхазіі. Пасля таго, як у мясцовай дыяцэзіі папярэдзілі пра ашуканца, і лжэсвятаром занялася міліцыя. Крату 33. Ён нарадзіўся ў Магілёўскай вобласці і працаваў качагарам аж да 2012 года, пасля чаго перакваліфікаваўся у святара і працягваў збіраць грошы і яшчэ і займацца выпускам парнаграфіі. 10 ліпеня Лукашенко уручыў генеральскія пагоны яшчэ 8 вайскоўцам, а таксама супрацоўнікам следчага камітэта органаў унутраных справаў і міністэрства па надзвычайнай сітуацыі. Дзярж-сакратар гэтак званай саюзнай дзяржавы Рыгор Рапота ў эфіры тэлеканала «Беларусь-1» распавёў, на якім этапе знаходзіцца адмена роумінгу паміж Беларусю і Расіяй. Нагадаю, гэтае пытанне ставіцца з 2013 года. Зацытую: «Пытанне ў прапрацоўцы мяне засмучае, што яно так павольна рухаецца, але рухаецца», сказаў спадар Рапота без нейкіх падрабязнасцяў. У Расіі могуць перагледзець рашэнне аб спыненні авіязносін з Грузіяй. Пра гэта за спасылкай на дыпламатычныя крыніцы піша «Камерсант». Калі ў Грузіі сітуацыя нармалізуецца, русафобія спыніцца, будуць гарантыі бяспекі нашых грамадзянаў, можна будзе казаць пра авіязносіны, сказаў суразмоўца выдання ОМЗС Расіі. Больш навінаў на Еврорадио.fm. Еврорадио.fm. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з лектарам і даследчыкам палітычных камунікацый у Вестмінстэрскай школе медыа Алесем Герасименко і блогерам Міколам Дзядком мы гаворым пра лічбавы актывізм. Выбачай, Мікола, не падабаецца яму гэта словазлучэнне. І таксама пра тое, як забяспечыць свою бяспеку, выбачайце за тавталогію, у сацыяльных сетках, вот пра тое, як гэта вот усяго дабіцца. Алесь расказаў пра тое, што каб вот нейкую бяспеку забяспечыць сабе, трэба, можа быць, нейкія фейкавыя аккаунты заводзіць, там ці псевданімы выкарыстоўваць, і ананімныя аккаунты і гэтак далей. Мікола, вот ўсё ж такі ты такі актыўны чалавек у сацыяльных сетках, мала таго, яшчэ і актывіст анархісцкага руху, а мы ведаем, што асабліва пільная увага да анархістаў у нашай краіне. Як ты карыстаешся, не карыстаешся, неяк забяспечваеш вот сябе ад сачэння за табой, ад нейкага пераследу у сацыяльных сетках? Ну, па-першае, хочу пракаментаваць тое, што Алесь сказал, пагадзіцца, што сапраўды няма ўжо абсалютнай бяспекі ў соцсетках і ўвогуле ў інтэрнэце, калі ламаюць Пентагон, да, там сайты, аб чым казаць, ну, там сайты там абаронных ведомстваў, спецслужбы, то аб чым казаць, конечно, можна і звычайныя юзары зламаць. Аднак вельмі важны факт, тое, што дзяржава вельмі часта перабольшвае, адмыслова перабольшвае і дэманструе на паказ свае здольнасці па сачэнню, свае здольнасці па пакаранню людзей, па вылічванню людзей, якія пішуць у інтэрнэце, і для таго гэта робіцца для таго, каб создаць у людзей уражанне, што за ўсімі сочаць, усё можна адсачыць, пабачыць, цябе вылічыць. І я ўжо неаднаразова бачыўся з людзьмі, якія пад відэа, напрыклад, нейкага апазіцыйнага блогера баяцца лайк паставіць, таму што у выканкамі іх вылічаць і пазбавяць працы. Вось я нават такое бачу. І я хацеў таксама звярнуцца да людзей, якія ўсяго баяцца, каб яны не перабольшвалі, таму што дзяржава адмыслова на сябе як бы вось накідвае такі арэол того, что мы все можем, мы всемогутные, для того, как бы более боялись. И у меня, до речи, есть рецепт для таких выпадков. Это то, что многие люди называют самоцензурой. Так? То люди сами цензуруют контент онлайн. И державе уже не потрібно фільтраваць інтэрнэт, не патрэбна ўсё блакаваць у свеце, таму што людзі самі робяць гэту справу. Гэта самае жахлівае. Да, і адзін з метадаў, які можна выкарыстоўваць, і таксама, дарэчы, нашы туніянскія пратэсты паказалі, што гэта цікавы метад, і не толькі. Варта шукаць новыя каналы сувязі з людзьмі. То бок, калі людзі адчуваюць, што, напрыклад, ВК, ВКонтакце ўжо цалкам пакрыты нашым міліцэйскім вокам, так яны сябе адчуваюць, гэта неправда. Альбо, можа быць, Facebook таксама маніторыцца, то, можа быць, варта шукаць новыя платформы. Напрыклад, час пратэстаў 2017 году, якая была сетка самая асноўная ў плане распшыру інфармацыі?
Одноклассники. Кто мог подумать? Это сетка, забитая людьми, там невядома якімі, які одноклассники. І вона опинулася самой цікавой аудиторией. Дагэтуль абсолютно апалітычная, і вона вельмі добра ўспрымала любы контент такі крытычны. І пры гэтым было адчуванне, што ніхто ва ўладзе гэтага не адчуваў, міліцыя гэтага не бачыла. Самы апошні прыклад Украіна. Прэзідэнцкая кампанія Зеленскага, якая была самая асноўная сетка, дзе Зеленскі здабыў вялізную, нечаканую цікаўнасць і поспех. Інстаграм. Інстаграм стаў самай палітычнай, палітызаванай сеткай гэтых выбараў у Украіне. Таму просто варта шукаць новыя метады, быць крэатыўным, шукаць новыя выхады на аўдыторыю. Ну, дадам яшчэ, што вось пратэстоўцы ў Ганконге зараз, яны каардынуюцца праз Тэлеграм. Да. Вось, адказваючы на ваше пытанне, як я забяспечваю сваю бяспеку, ну, усіх сакрэтаў я не магу раскрыць, зразумела, каб не спрашаць працу спецслужбаў, але скажу, што перш за ўсё гэта трэба адключаць GPS на сваіх мабільных прыладах, бо куды яны перадаюць яго, то вашы дадзеныя, ваше перасоўванне ніхто не ведае. Дарэчы, важны момант, у нас, паколькі у нас дзяржава над усім дамінуе, забываецца часам, што вялікая праблема ў свеце гэта сачэнне за табой не столькі дзяржавай, сколькі прыватнымі карпорацыямі, якія твою вось это big data і все остальное, якія твае дадзеныя збіраюць і потым юзаюць іх у камерцыйных цэлях. Вось, адключэнне GPS і выкарыстанне, канешне, моцных абароненых пароляў і іх перыядычная змена. То бок гэта не твоя дата нараджэння мусіць быць, не QWERTY і гэтак далей. Вось гэта такі мікрамінімум, якім неабходна карыстацца. Ну, а фейкавымі аккаунтамі у меня са сваім аккаунтам разабрацца, на все каментары адказаць там і ўсім напісаць, таму не магу гэтым карыстацца. Але да таго ж, мяне няма сэнсу вельмі шмат укладваць у канспірацыю, таму што, в прынцыпе, ўжо перайшоў у стан публічнай асобы, да? Але калі людзі, актывісты, не, як кажуць, у актывісцкім асяроддзі яшчэ не запаленыя, да, там не вядомыя спецслужбам, то, канешне, я раю ім па максімуму выкарыстоўваць, прачэкаць адпаведныя форумы, адпаведных вельмі шмат мануалаў і па максімуму выкарыстоўваць все магчымасці па інтэрнэт-бяспецы, па ананімізацыі саміх сябе. Вы зараз праслухалі кароткі курс пра тое, як абысці лічбавы пераслед. Тым не менш, Алесь, вы закранулі гэтую тэму, але, можа быць, больш шырэй. Самацэнзура. Пра тое, што казаў Мікола, што баяцца паставіць лайк пад якім-небудзь там крытычным допісам ці пад відэо якім-небудзь. Як справіцца з самацэнзурай? Дарэчы, шмат для якіх журналістаў таксама актуальная. Як вам справіцца самацэнзура на Еўрарадыё, да? Ну, хай будзе так. Не, насамрэч, мне здаецца, зноўку, што важна, у дадзеным выпадку, калі мы кажам самацэнзура, мы кажам пра самацэнзуру вашай аўдыторыі. Але ну так, я найперш кажу людзей, звычайна, хай нават не актывісты, шараговыя людзі, якія, у душы падтрымліваюць, згодны, ім падабаецца відэаролік, які зняў там які-небудзь блогер Петрухін, а баіцца паставіць лайк пад ім. Да. Ну вось, мне здаецца, што адзін з рэцэптаў гэта якраз такі для актывістаў пошук новых аўдыторый, альбо проста выхад да гэтых новых аўдыторый праз нечаканыя каналы. Напрыклад, калі блогер Петрухін паспрабаваў выкладаць свае блогі не на Фейсбуку, а можа быць у Снэпчаце. Можа быць, людзі, якія карыстаюцца Снэпчатам, трошку інакш. Нават тыя самыя людзі, якія чытаюць яго ў Фейсбуке, адчувалі гэта трошку інакш. Таму што, напрыклад, тое самае месенджеры. Месенджеры вельмі класны сродак каардынацыі, як Мікола прыгадаў. Ён выкарыстаецца для каардынацыі не толькі ў Гонконгу, і ў Іране, і ў Расіі, таму што там людзі сябе адчуваюць вельмі абароненыя. Мессенджер — это что? Это один супраць аднаго, да? Это обмен часам паведамленнямі у вельмі маленькай суполцы. І чым менш людзей бачыць вашы дзеянні, тым больш людзей адкрытыя. Таму варта проста думаць пра тое, якім чынам выходзіць да людзей новымі метадамі. Ну, але ж я так разумею, што ўсё ж таки трэба рабіць нейкае даследаванне, не даследаванне, але разумець, якімі сацыяльнымі сеткамі, якімі кантэнтамі больш людзей карыстаецца. Калі у нас у Беларусі карыстаюцца аднакласнікі ВКонтакце, Фейсбук, то таму на іх і скіравана. А калі там дзесьці, можа быць там у Амерыцы ці там у Саудаўскай Аравіі іншыя кантэнты папулярныя, а ў нас не, то які сэнс туды нешта заліваць? Ну, але паступова, пастаянна, насамрэч, змяняюцца аўдыторыі, пастаянна адбываецца
фарматаванню аўдыторыі ў розных платформах, яны ніколі не стаяць на месцы, проста быць варта гатовымі да новых платформаў, напрыклад, да TikTok, які зараз выходзіць, можа быць, мы будзем чуць пра гэта ў наступныя гады вельмі моцна. І па-другое, просто ў кожнай платформе ёсць свая спецыялізацыя. Напрыклад, Telegram, зноўку, гэта каардынацыя, масавая аўдыторыя — гэта Facebook, YouTube — гэта класная масавая аўдыторыя на відэо, а калі вы хочаце нешта больш прафесійнае ці крэатыўнае, гэта якраз такі TikTok, напрыклад, і так далей. То бок, кожная рэч мае сваю спецыялізацыю. Варта будаваць экалагічную, як бы, как бы сказаць, інфраструктуру платформы. Вот што мы раім всім актывістам. Карацей кажучы, ствараеш сабе ананімны аккаунт, на яго ставіш аватарку такой блондзінкі з пятым памерам, потым даеш у стужцы фоточку якой-нибудь у бікіні і пішеш: выходзьце на акцыю пратэста о 18 гадзіне. Не рабіце так, калі ласка, таму што ніхто вам не паверыць. Але, калі вы створыце, напрыклад, старонку, якая будзе называцца там рэвалюцыя, рэвалюцыя — это надта моцнае слово. Невялікія змены... Нормальное слово. А якое? Нормально. Але ну што-нибудь такое, притягнуць... Невялікая рэвалюцыя. Што-нибудь, там, невялікія змены заўтра ў 6 гадзін. І пры гэтым, што важна ў інтэрнэце, хто цяпер в інтэрнэце мае самая вялікая сілу, самую вялікую ўладу? Хто гэта людзі? Не блондзінкі пятага памеру. Коцікі. Можа быць, коцікі на аватарцы. А хто за коцікамі хаваецца? Гэта адміны, адміністратары гэтых самых групаў, суполак, любых твиттер-аккаунтаў. Вось менавіта гэтыя людзі, яны вызначаюць, каго дадаваць, каго прыбіраць з нашых групаў, які контент тут засоўваць і так далей. І вось менавіта гэтыя людзі мусяць сачыць за сваёй ананімнасцю. А ўжо што яны там далей будуць ствараць, які контент яны будуць ствараць, рэвалюцыя ці не рэвалюцыя, гэта ўжо іх справа. Галоўнае, каб вось гэтыя людзі сачылі за сваёй прыватнасцю і абаранялі сябе. Згодны, Мікола? Ну, гэта ўсё, в прынцыпе, правільна, што кажа Алесь, але гэта мае мала агульнага з самацэнзурай і з яе пераадоленнем, з чаго мы пачыналі. Я лічу, што корань самацэнзуры у нашых людзей і ўвогуле ў любых людзей — гэта недахоп пачуцця ўласнай годнасці. Што такое самацэнзура? Гэта калі чалавек баіцца болей, чым існуе сапраўдная для яго пагроза. І вырашае, што нет, я не буду рызыкаваць нават такой мікраэфемернай пагрозай дзеля выражэння свайго меркавання. То бок ён абменьвае нешта высокае, да, там права выказаць сваё меркаванне, нейкі там высокае памкненне, на нешта як бы больш нізкае і базовае, ну, па пірамідзе патрэбнасцяў, да, Маслоў, то бок на бяспеку. Таму я лічу, што пераадоленне самацэнзуры — гэта вельмі доўгі працэс, і ён адбудзецца толькі з пераўтварэннем усяго грамадства. Калі у чалавека з'явіцца пачуццё ўласнай годнасці, падымецца на дастатковую ступень, каб ён разумеў, што я маю права, што мяне не маюць права караць за гэты няшчасны лайк, мяне не маюць права звальняць з работы за камент, тады самацэнзура будзе пераадольвацца. А калі пакуль чалавек баіцца да такой ступені, што прытом баіцца то, што нерэальна, да, то бок, ну, за што яго рэальна не пакараюць, то я лічу, тут пытанне не ў новай аўдыторыі, не ў платформах, а толькі ў тым, што не хапае людзей уласнай годнасці і адчуванне таго, што яны сапраўды маюць права на нешта. І вось гэта трэба выхаваць, і гэта справа гадоў, калі не дзесяцігоддзяў. Знаешь, як прыгожа сказаў, але вот такі цяжкі ўздых ад Алеся быў. Не цяжкі, я здзівіўся, таму што это абсолютно то, што ты кажаш, гэта абсолютно апошняя кніжка Фрэнсіса Фукуямы. Вот он тое самае просто кажа. Ты кансультаваў. Але ён кажа, дарэчы, што яшчэ варта будаваць ідэнтычнасць. Калі б нас аб'ядноўвала нейкая агульная нацыянальная ідэнтычнасць, ён кажа, нам бы было лягчэй з годнасці. Але зараз у модзе якраз такі людзей драбіць па множцу разных ідэнтычнасцяў, часта нават супрацьстаяць. Але вось ён працоўвае, ён трошку супраць гэтага трэнду цяпер. Я зраблю такі невялічкі анонс. Вот гэтую тэму для сённяшняй, менавіта сённяшняй размовы, хаця, безумоўна, у любы дзень маглі сабрацца і пагаварыць на такую важную актуальную тэму, як інтэрнэт-бяспека і гэтак далей, але выбралі сённяшні дзень нездарма, таму што заўтра будзе праходзіць такі івент, лічбавы актывізм, сеткі, слежка, самацэнзура. Будзе ён адбывацца з 19 до 21 гадзіны у прасторы «Другі паверх». Можна праз Facebook зайсці там у падзеі, пашукаць, знайсці. Да, Human Constanta гэта робіць, там ці ў іх на старонцы і гэтак далей. Дарэчы, там вот у анонсе гэтай заўтрашняй сустрэчы абмеркаванне
анансаванае яшчэ одно такое пытанне, якое, можа быць, цікава было б закрануць. Як працаваць з інтэрнэт-аўдыторыяй? Вот с аднаго боку вы сказалі про тое, што вот крыху апісалі, але вот, ведаеце, калі я пачытаў гэтае пытанне, подумаў, зараз мяне навучаць, як займець мільён подписчикаў. Вот раскажаце, вот ці не, вот ёсць такія нейкія метады? Як займець мільён подписчикаў? Ну, трэба іх купіць просто. Як все просто вырашаецца ў гэтым свеце? Не, я не ведаю, яшчэ колькі у вас ресурсаў ёсць, да. Але калі у вас няма дастаткова ресурсаў, каб іх набыць, варта просто працаваць штодня. Вось, напрыклад, наш цудоўны размоўца Мікола Дзедок мае 1000 подписчикаў у ягоным тэлеграме. Подписывайтесь на мой телеграм. А 1000 подписчиков это шмат ці не? Для беларускага телеграм-канала гэта даволі шмат. Да, это шмат. Для расійскага гэта нішто, а для беларускага это шмат. Да, і гэта паказвае, дарэчы, што цікаўнасць да палітыкі беларусаў вялізная. Да, вот не сказалі, што палітычны телеграм-канал, так? Ну, конечно, Про палітычны. рэвалюцыю і ўсё астатняе. Ну, ён з даволі радыкальным контентам, то бок, так. Да. Але вось наконт гэтага пытання, ну, вельмі класнае пытанне, тут можна проста яшчэ дадатковую сустрэчу рабіць, як працаваць. Мне здаецца, калі казаць пра актывістаў і калі казаць пра выкарыстанне платформаў, то адна з самых важных рэчаў, вось менавіта, якую цяпер варта даведацца і вывучыць, гэта дзеля таго, каб навучыцца добра працаваць з аўдыторыяй, варта навучыцца яе аналізаваць і разумець, што за аўдыторыя ў цябе ўжо ёсць і якую аўдыторыю ты хочаш атрымаць у будучым. Я, калі можна, ўсё ж таки важная тэма такой бяспекі ў сацыяльных сетках, вярнуся да яе. Я чаму вот буквально учора мне трэба было з адным чалавекам перапісацца, а ён далёка за межамі краіны жыве. Я там знайшоў яго у мессенджеры, напісаў, а потым зайшоў на яго на старонку, а ён такі досыць актыўны быў, там пастаянна допісы. Баха, старонка ў яго пустая, зусім, няма нічога, ніводнага допісу. И я кажу, а что это такое? А мы с ним переписываемся в мессенджеры. Кажу, что с твоей сторонкой здарылася? Он каже, а ты что, не читал? За нами ж сочаць, паўсюль. Все читают, все могут выкарыстаць. Прыбраў усё. И зараз, калі нешта напишу раз там у паўгода, то дзень-два гэта павісіць і прыбіраю таксама. Может быть, так и варта рабіць? Хочу агаршыць гэтага чалавека, гэта все роўна застаецца ў інтэрнэце. А гледзь, які мессенджер? У Фейсбуку. У Фейсбуке, да, добра, гэта не для беларускіх уладаў, але для нейка АНБ застаецца 100%. Тое, што выдаляецца з ВК, застаецца ўсё на серверах Mail.ru. Але калі вырастаць тэлеграмам, там ёсць такі спецыяльны рэжым, калі паведамленні не збіраюцца на серверах тэлеграма. Але зноў жа, гэта калі мы верым Дураву. Это пытанне даверу. Але гэта open source, таму многія людзі вераць, не толькі я. Добра, ну а яшчэ, вот все ж таки, ці варта, я не ведаю, там, у тым же самым Фейсбуку, калі мы ўжо за яго там зачапіліся, там, выкладаць нейкія там асабістыя, там, сямейныя, там, фоткі, там, са збору грыбоў, там, з дзіцём на моры, ці яшчэ што-небудзь, не рабіць нейкія там допісы пра сябе, там, бо ўсё, кажуць, аналізуецца, ўсё выкарыстоўваецца. Гэта датычна, гэта залежыць ад таго, чым ты займаешься. Калі ты не ўцягнуты у нейкую палітычнасць, там, небяспечную для дзяржавы актыўнасць, я думаю, да ты выкладваеш все, што хочаш. Адное, хто можа гэта скарыстаць, гэта, як я ўжо сказал, прыватныя карпорацыі, якія ўсё это збіраюць і будуць падсоўваць табе адпаведную кантэкстную рэкламу, і там ўсё, што заўгодна. Будуць на падставе тваіх, у тым ліку дадзеных, пускаць іх свае там маркетынгавыя інстытуцыі, вырабляць прадукцыю і так далей. Калі табе гэта ок, ну, як бы, да, выкладвай там, як грыбы збіраеш, але калі, канешне, ты хоць трошку замазаны ў палітычную актыўнасць і крытыкуеш улады, то, канешне, ніякіх мабільных тэлефонаў, ніякіх адрэсаў, ніякіх там дэталяў сямейнага жыцця не мусіць быць у соцсетках. Ну і Алесь, на развітанне, як да лектара і даследчыка, пытанне, ўсё ж такі лічбавы актывізм, ён будзе пашырацца ў Беларусі? Вау. Будучыні цяжка прадказаць, але мне здаецца, чым больш у нас будзе інтэрнэт-карыстальнікаў і чым больш будзе распаўсюджаны хуткасны інтэрнэт, тым больш, безумоўна, будзе палітыкі ў інтэрнэце і, адпаведна, актывізма таксама. Дзякуй вялікі. Алесь Герасименко, Мікола Дзядок, Зміцер Лукашук былі для вас у эфіры Еўрарадыё. Слухайце і глядзіце нас.